Like a Hellcat. Okej, ruszajmy. Skręć w prawo. Przeliczam trasę. Skręć w prawo. Jedź prosto. Skręć w lewo. Jedź prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Jesteś u celu. Jedź bezpiecznie. Savannah, I'm coming home.
Do roboty. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. Jedź Пробачьте, prosto. только что заўважыў, што мікрафон быў выключаны. Такого дурня яшчэ не ведала зямля наша. Прывітанне, шановныя. Мы едзем у Się do skrętu Ольбург, w prawo. Оснаврык, не памятаю. У Даніі, гэта апошні горад у Даніі, які нам патрэбна адкрыць. Skręć w prawo. І застануцца толькі гарады ў Швецыі і ў Фінляндыі. І такім чынам мы выканаем усе заданні, якія мы маем для атрымання дасягнення па Скандынавіі. Трошкі пазней мы паглядзім непасрэдна з тым, якае гэтае заданне называецца, але дасягненне называецца. Але я мяркую, што многія з вас уже разумеюць, што калі ты адкрываеш дапаўненне, то ці іншае, вось, то атрымоўваеш такога кшталту дасягнення. Вось. Таксама, калі мы выканаем яго, то вже засяродзімся на тым, каб выконваць прыбалтыйскія дасягненні. Вось, я спадзяюся, гэта датычыцца толькі краіна Балтыі, Літвы, Латвіі, Эстонії. Вось, і з вялікім задавальненнем Skręć w prawo. адведаем усе гарады, якія там знаходзяцца ў гэтых краінах. Так, акуратна едзем. Вось. Далей у планах у нас у гэтым Ольбургу, куды мы едзем зараз, знайсці там майстэрню, каб можна было перафарбаваць цягача, так, у металічную фарбу, якое дасягненне тут маецца. Там яно такое вельмі папулярна, ва ўсіх атрымліваецца гэта зрабіць. Не ведаю, што чаго мне бракуе, бо
калі я перафарбоўваю у той металічны колер, які я выбіраю, кастомны, там мультиколор напісана, нешта не спрацоўвае. І гэтае дасягненне я не атрымоўваю. Чаму, я не разумею. Але, мажліва, пры вашай дапамозе гэта стане магчымым сёння. І мы гэтае дасягненне сёння закроем. Што найменей адно сёння я планую атрымаць дасягненне. Ну вось мы прыехалі на паром. Зараз пагрузімся ў яго. І адпачне. Наш персанаж трохі адпачне, бо зараз ён мае стомленасць на ўзроўні сярэдзіны, амаль што там адсоткаў 30. Калі я добра бачу. Вось. Ну і такім чынам откроем апошні горад у Даніі. Добра. У дарогу. Nowej trasy. Кола на шлях. А дзе гэта мы? А дзе паром? Ну добра, калі так, няхай так. Дзіўна, дзе сапраўды так, што я, так бы мовіць, плыў на пароме, але апынуўся на асфальтавай дарозе зненацку. Такое собі, такое. Przygotuj się do skrętu Фредерікс w prawo. Гавен. Гэта што за горад? А то яшчэ і дацкі горад, які я не адкрыў. Skręć w prawo. Як так? Як прыгожа. Як прыгожа, халера я бяры. Глядзіць толькі. Пляжа. Эх, выйсці бы пагуляць ножкамі. Так, агулам, што гэта за горад такі? Я не быў тут, у Фредеріксгауне гэта. Ольборг тут. А Фредеріксгавен тут. Так, што яшчэ ў мне не адкрыта? Эберх-Оденсе ёсць, Копенгаген ёсць, Трелеборг ёсць, Гельсінборг ёсць, так. Карлскруна, Эншепінг, Гетеборг, Эншепінг. Гэта ўсё ўжо Швецыя, а гэта Данія, так? У мяне Кіль. Але Кіль жоўты. Добра. Кіль жоўты, гэта добра. То бок у мяне Фредеріксгавен і Ольборг. Не адзін, а два засталося. Таму зараз мы давозім і... Слухайце, я так лічу, што трэба проста з'ездзіць у гэты Фредеріксгавен. Так, зараз мы давезем гэты груз у Ольборг. А там ужо, як кажуць, на лёгкую, просто поедем, з'ездзім. Адкрыем гэты горад і здание пакончым. Дарэчы, сёння значна цяплей, ніж учора. Учора было халадно. W lewo. А сёння неяк так пацяплела. Ужо больш прыемна сядзець у хаце і стрыміць. Зараз пачнуць некаторыя тут ныць аб тым, што змагары ў Польшчы мерзнуць, бо ім паліва не хапае на ацяпленне. Можліва і так, хто ведае. Напішыце, калі хто ведае. Як у Польшчы жыць, лепей ці горш? Я маю на ўвазе за лепей ці горш за Украіну ці Беларусь. Ну, калі ёсць такі, канечне, досвед. Хто не заўсёды ў Польшчы жыў. Так, у нас ёсць таксама 130 тысяч еўра. Тут, конечно, гэты заказ нам нічога не дасць, там 5 тысяч еўра, гэта ні аб чым. Але...
Але Jedź prosto. гараж мы, мабыць, сёння і купім. Слухайце, гараж. А што, калі мы зараз у Ольбург гэты з'ездзім, так? Потым заедзем вось у гэты горад Гавен, так? А потым з яго возьмем нейкае такое доўгае шляховае, дліннашляховае, так бы мовіць, так, заданне. Каб атрымаць там неяк, 50-60 тысяч евро за заказ. І гэта нам дазволіць купіць будзе гараж у канцы. Таксама абладнанне, абсталяванне для яго. Чаму не? О, каб тут было налево адразу. Было б прыемна, мы б ужо на месцы былі. Trzymaj się prawej strony. Zjedź w prawo. Так, а тут треба налево. Ольбург. Ольбург, о, тут пытальник есть. Приколдесно. Вас вітаю, Ольбург. Następnie skręć w Дякую prawo. великі. Ну ось, мені засталося 5 городов. Сайт-сір. Ось як воно називається. Skręć w prawo. Гэта ачыўка сайт-сір. Ага, Фракенсгавен гэта будзе таксама. Так. Калі 5 засталося, то гэта значыць застанецца 4. Правильно? Правильно. А гэта азначае, што... Што гэта азначае? А чаму ў такім разе ў мяне у Фінляндыі 5 гарадоў не адкрытыя? Як гэта разумець? Тут піша, што мне толькі 5 гарадоў засталося, а насамрэч у мяне толькі 5 гарадоў у Przygotuj Фінляндыі. się do skrętu w prawo. Кадравая агенцыя, добра. Skręć w prawo. Трэба яшчэ раз вывучыць мапу. Вывучаць яе трошки, каб запомніць усё ж таки, сколькі дзе гарадоў. Зараз даедзем, гэтым і зоймемся. Эй. Empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere that finally feels. Мы уже амаль на месцы. 50 км на годину лимит стоїть. Навошта? Przygotuj się do skrętu w lewo. Ферма. Ферму я гуляў і ў 19, і ў 22. Прыемная гульня. A Тут, następnie правда, skręć w prawo. калі будзе такая магчымасць, калі выйдзе новая частка, абавязкова пагуляем на стрыме. Калі знянацку вы яшчэ не слухалі Skręć w prawo. аб маіх планах на гэты канал, то у бліжэйшым часе я спадзяюся, што будуць зніжкі на
Дзве гульні, якія ў мне засталіся. Гэта Microsoft Flight Simulator 22. Так, і... Ай, курва. Ось, і каб яе набыць, бо яна зараз каштуе там 260 злотых. Да халеры. Не, я такой, по таким кошце не буду покупать. Тым больш, што у гэтым годзе, у 24-м, плануецца выхад новай часткі сімулятара. І калі ўжо якіясь сродкі выладкоўваць на гэта, на куплю гульні, то ў такім разе гэта будзе акурат новая частка. Я спадзяюся, вам будзе цікава глядзець. Бо яна такая па стылістыкі, па агулам, па вайбу. Што такое? Па вайбу яна вельмі падобна на Евротрак сімулятор. Мяне гэта вабіць. Зачапіўся правым бокам. Вось. Не, мы не будзем нічога гэтага рабіць, бо пракачаны я на поўніцу. Так, Павен, Махен, Крахен, Бахен. Вось мы туды едзем. Фредериксгавен. І гэта порт. Слухайце, гэта порт. Но мы, конечно, сюды і заедем, а потым поедем сюды. Droga. Так. Поехали в наступный город Дании, каб открыть его. Skręć w lewo. Вось, крацей кажучы, што я яшчэ хацеў вам расказаць, гэта тое, што... Чакай. Ну вот что ты робіш? Ну вот что ты перед носом моим устал? Цікавыя тут яешки. Skręć w prawo. NPC тут умеюць, я б так мою, могуць. Што я хацеў сказаць? Учора на зніжкі аказалася Assetto Corsa, якую я хацеў сабе набыць. І, канешне ж, я яе сабе набіў. Але геймпад, які я маю, я трымаю ў руках геймпад, калі што, ад Xbox One. Добры такі геймпад. Вельмі задаволены, бо ён якасны, ён працуе вельмі дакладна і прыемна. І каштуе там, слухайце, копейкі, там $50. Вось. А што тычыцца Assetto Corsa? Я яе набыў, улічваючы тое, што я змагу гуляць у гэтую гульню на гэтым геймпадзе, бо стэрна ў мяне няма. Купляць я яго не хачу, бо, ну, ведаеце, няма яшчэ такой гульні, зарадзі якой трэба было купіць стэрно. Звычайна, у гонках я гуляў там у Формула-1, так, ці у NFS, ну і так далей. Вось. А тут аказалася, што гэтая гульня настолькі старая і настолькі не аптымізаваная пад геймпады, што яна яго проста не бачыць. І яна яго распазнала толькі як кантролер звычайны, нейкі там кітайскі, любы іншы. Так, а падтрымка ў гэтай гульні ёсць толькі под геймпад Xbox 360. Się do skrętu w lewo. Вось, не правяраў, як яна з ім гуляе, але, ну, выглядала гэта Skręć w так, што я, купіўшы гульню, Assetto Corsa, усталяваўшы яе на свой кампутар, папросту не мог згуляць на геймпадзе, нішто не рэагавала. Заходзіш у налады, ён бачыць гэты кітайскі, так званы кітайскі геймпад, які ён распазнае мой для Xbox One. Вось, і бачна, што ён ужывае, так, там триггеры дёргаеш, на кнопкі націскаеш, усё гэта рэгіструецца, усё гэта гульня бачыць, але калі пераходзіш у непасрэдную гульню, ён перастае дзейнічаць. Папросту, вось, столькі клавіатуры даступны. Я пакатаўся там паўгадзіны, так, калі не памыляюся, там дакладна 33 хвіліны. І там пачаў, канешне, з кар'еры, так, кат-сцэнаў ніякіх не было, што здзівіла мяне, бо што перашкаджала спрацоўшчыкам зрабіць нармалёвыя кат-сцэны. Вось, напрыклад, тут нават у Евротрак
сімулятор, яны ёсць. Такія малыя, але ёсць. Што не кажы. І ўсё ж таки назіраць за гэтым прыемней. У Сетакорсе не было. Ну добра. Стылізацыя пад, не ведаю, там, мега эканамічная, мега аскетычная такая гульня, няхай. Але, слухайце, яна сапраўды сімулятар. Якая клавіатура на сімулятары? Такого ніколі не трэба рабіць. Агулам не разумею, навошта в такіх гульнях ідзе падтрымка клавіатур, бо, ну, каб на гэтых клавіатурах можна было ездзіць. Гэта бессэнсоўна. Агулам цалкам бессэнсоўна, бо я неяк там на гэтым Fiat 500 Abarth, Fiat 500 SS яшчэ выканаў дасягненне на золата, але наступны ўжо дасягненне трэба было заваёўваць у гонках. І вось в гонках по колу. По колу, так, звычайная гонка по треку спартыўнага. Супраць цябе 7 гэтых супраціўнікаў яшных. Вось, і табе трэба неяк іх перагнаць. Ну і праблема, што мой найлепшы круг, ён складаўся з 1 хвіліны і 7 секунд. Дзякую вялікі, што тармазіў. Вось. І у той час, як найлепшы AI-гулец, так, які супраць мяне быў на гэтым треку, ён ездзіў трохі вышэй за 1 хвіліну, 1 секунду. У мяне 1.07 гэта лепшы круг, так, а ў яго 1.01. Ну це піздаць. Як так гуляць? Гэта просто наўпрост усё за клавіатур, бо там выбор сторона ідзе, калі ты націскаеш на клавішу на клавіатуры, яна рэгіструе, што ты тыпу выкручваеш колы максімальна ў бок. Так, а ў паваротах гэтага нельга рабіць, бо, па-першае, ты губляеш хуткасць, так, калі ўходзіш у паварот. І, ну, колы нібы становяцца так бокам, таму ты губляеш хуткасць да тый пары, пакуль не войдзеш у паварот цалкам. Ось, і твоя хуткасць не знізіцца да тая пары, пакуль на гэтым пуце, на які ты выставіў свае колы, можна больш-менш спакойна ехаць. Ну, то бок. Гэтая гульня ні да чаго. Ось на клавіатуры на ёй было немажліва гуляць. А таму я проста яе вярнуў з тым, так, я вельмі хацеў, бо я люблю, то... Ой, кого з чэрці дралі, да яшчэ і тут на чырвоны. Идите в задницу. Целуйте сраку. Skręć w lewo. Вось. Таму быў вымушаны вярнуць гульню. Вярнуць гульню, і гэтак расчараваўся я трошки так. Але што паробіш? Не бачыце на геймпад? Ну, як ёсць. Добра, што Еўротрак сімулятор бачыць. Ведаеце, мне гэта больш падабаецца, няхай так. Я ўжо не такі малады, як быў раней, калі праходзіў такога кшталту гульні, дзе патрэбная рэакцыя, патрэбна было неяк весці сябе па-спартыўнаму. Вось. Гэта ўсё ўжо даўно мінула. Ну і, канешне, жэмпэту ўжо бракуе. На такія гульні, але тым не менш я ўсё роўна хачу нешта такое гуляць, паспрабаваць, каб сябе як гэта испытаць. Нейкі такі чэлендж для сябе. Ось выйдзе нейкая NFS, там заўсёды ёсць якая-некая гісторыя, і мы з задавальненнем я пагуляем, таму што фізіка ў яе, як казалі ў маім дзяцінстве ці ў маім калі я гуляў у гэтай гульні, то фізіка там як у праса, так, для белья, для бялізны. Добра, што ў нас тут ёсць? У нас тут трошки, ну ёсць. 53, добра.
І ми спробуємо робити металічну фарбу. Давай. Так, металічна фарба. Штось не так, ага. Геймпад адключыўся. Чаму, невядома. Добра. Колер свой, колер металік. Як зрабіць свой колер састаўны? Зберегці всі кольори як шаблон. Колер. Застосаваць шаблон. Добра, калі у нас вось такая фарба. Чому б тут так не зробити? Ось так. Так, ось лепі, тут що? Темней. Так, а тут... Ось тут, бачите, я вже робив з 3 кольорів свою фарбу. Шаблон. Який шаблон? Что это агулом такое? Ой, это вот так, використати. Ну, зеленый был. Але не. Не тое, все не тое. Зараз поки я перезагружаю геймпад. Нет, я так не хочу. Кошек обертания рук. Что не так з гэтым геймпадом? Ці гэта сістэма, што ён адключае яго? Дзіўна. Так, а гэта што? Always World. Гэта не тое. Beyond. Не тое. Не тое, не тое. Spurs of Fire. Ты, слухайце, як за... запалка. Не запалка, прабачце, гэтая. Зажигалка. Такий дизайн дурний. По спортивному. Полняк. Так само не цікаво. Не цікаво, не цікаво, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Гэта так само не цікаво. Так. Ну вось, давай тут захаваем. Что не так с тобой? Геймпад все ж таки не хочет подключаться. Ну добра, давай паспрабуем. My Precious! Вау! Яна спрацавала, а чаму дагэтуль не працавала? Ну добра, калі так. А вось тое, што геймпад не працуе, гэта мяне бянтэжыць трошки. О! Добра, запрацаваў і геймпад. Так. Цяпер мы ідзем спаць. Адпачываць трошки, бо нема сэнсу. Нема сэнсу нам штосьці яшчэ тут рабіць, а потым мы... Так, яшчэ на заправку трэба будзе заехаць. Такое сабе, дождж будзе. Добра. І, не, ідзем на мапу. На мапу. Чаму? Чаму ў мяне... Было 27. Так, раз Швеція і 2 Швеція. 2 городи у Швеції, не 3, як я лічив. 2. 2 у Швеції і раз, глядите, раз, 2, 3, 4, 5. 5 у Фінляндії. І то
І ў такім атрымліваецца гэта 2, 7. 7. А ў мяне показывала, што сайтсер, так, сайтсер показывал, што ў мяне, калі не памыляюся, 5. Тема library, так, досягнення. Так, сайтсер, где он, сайтсер? Так. Ось ён. Засталося толькі 3. Увогуле засталося толькі 3. 3 гарады. Цікава. Цікава, чаму толькі 3? І калі толькі 3, то гэта якія гарады? Тут у нас не засталося нічога такого. Каб адкрыць было абавязковым. Вау, у нас тут у Мальме. У нас у Мальме яшчэ пытальнік. А як мы яго праехалі? Мальме, окей. Кальмар, так, Кальмар. Тут нават ёсць відэоспот. Упсала. Упсала і Кальмар. Кальмар, ну это Тампере и так далее. Шукаем себе задание. Мы знаходимся у... Ось тут. Гельсинбург, Гетеборг. Люблин, Париж. Ну, такое себе, ведаете, ну. А тут у нас что есть? Ось в этом городе, Фирцхаус. Нантали. О, это что-то приемное, не? Нантали мы были. Паскудство. Дортмунд, Гельсинбург, Ставангер. Ставангер, там есть спот. Фотоспот, але для яго толькі ехаць, ну такое себе. Так, а что, калі мы поглядим у Ольборг? Ольборг. Можно ехать у Страсбург. Не, нам туди не потрібно. Deutsch. Гельсинбург знов. Франкфурт, Карлсруне. Так, это мы були тут. У Бергені так само ми були. Оснабрюк. Оснабрюк не тоє. Эсберг, Бремен, Оденс, Кристенсен. Фирцхаль. Ольбах. Ой, ну не подобаецца мне гэта, ну зусім не подобаецца. Дедертельс, Упсала. Хочется сюда недзе, слухайте, ну Стокгольм, Упсала, Вестерос, Эребру. Так, а все ж таки давайте мы поедем в Швецию. В Швецию у нас есть Гельсинбург. Хай так и будет. И Гетеборг. Гельсинбург все ж таки. Может там нечто нам будет. Это что у нас будет? Тяжко? Нормально. Доедем. Что ты мне тут показываешь? Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. Так, мы едем отсюда направо. Skręć w prawo. Skręć w prawo. Так, хутенько, ведаете? Хутенько. О, на аккаунте нашем 256 тысяч уже. Skręć w lewo. Или что? Лечу, что скоро будем можливым все ж таки купить новый гараж. Так, тут направо. Trzymaj się prawej strony. Гляжу, что нехто долучился до трансляции. Оу! Skręć w prawo. Пробач, это я завернул увагу на твое
Сообщение у чате. Вольва, ну, гэта ведаеш, як каму. Мне больш падабаецца ўсё ж такі Мерседесам кіраваць. Дарэчы, я калі пачаў агулам гуляць у гэтую гульню, то Вольва была першым цягачом. Skręć w lewo. Так, калі не памыляюся, нам сюды. Kolejna trasa za nami. Oby więcej takich. Wybrano cel podróży. Калі што, то цягач, калі які я выкарыстоўваю, то ён свапнуты. Незвычайны такі. Do dzieła. Так, добра. Нам тут адразу на гэты паром. Skręć w lewo. Skręć w lewo. Степка. Так, у Гьотеборг. Так, калі не памыляюся, у Гьотеборг треба было. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Іван, твоё прозвішча нейкае знаёмае, Крашенікаў. Ты адкуль сам? Skręć w lewo, a następnie jedź dalej prosto. Obliczanie nowej trasy. Так, так. Чекай, де воно? Ой. Skręć w prawo. Jedź prosto. Skręć w prawo. Слухайте, за гэтым заказом згубіў зусім сваю думку. Што я там намагаўся зрабіць і сказаць. Карацей, едзем у Швецыю. А адтуль паспрабуем адкрыць наступныя гарады, якія будуць у нас мецца.
Потім треба буде наліво, тому трошки беремося вліво. Przygotuj się do zjazdu w lewo. Zjedź w lewo. Так, одну хвилинку почекайте. Так, добре, вернуся. — 200 кілометрів шляху попереду. Гнать, не гнать. І, напевно, будемо їхати спокійно. А може там нам втішатися. Это ж не худкость на заказ, тому спокійно доїдемо. А чому? Ось так ось. У мене чомусь світло було виключено. Дивно. Это после перфарбовки? Это как было? Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Потроху. Вписываемся, добро. Ничто не зацепили. Едем далее. Вот такое, видите? Это двое притиснули. Захамуй трошки, дай проеду. О, добре, дякую. Так, я ще 160 кілометрів. А добре, што гэтая дорога была не выведена раней, мы зараз яе адкрываем, гэта неяк так паспрыяе выкананню Pathfinder. Так, хутенько. Ось так, добре.
Треба ніяк ужо і на паліўную станцыю заехаць было б заправіцца. У нас там траціна толькі засталася ў баках, калі не памыляюся. Зноўку хтосьці далучыўся яшчэ да стрыму, прывітанне табе. Калі не цяжка, напішы у чаце, калі толькі ведаеш, што затрымка на стрыме каля 20 секунд, то я магу не адразу заўважыць. Не лепшы, канешне, відок, калі ноччу ездзіць па гэтай шашы. Нічога не відаць. Але што зробіш? Мэта-то ў страма іншая. Нам трэба адкрыць як мага больш гарадоў, каб атрымаць гэтае дасягненне. І ўжо калі пры нармалёвым надвор'і ды краявідзе можна нават і пафоткаць. Дарэчы, на апошнім стрыме, мост, на якім мы былі ў Нарвегіі, там то неблагія фота атрымаліся, нават увечары. Гэтым, канешне, гэтая гульня і падабаецца, што ты так такі геймплей, ведаеце, марудны, едзеш сабе пад музончык, слухаеш, вось, да пры гэтым у некаторых часцінах свету там краявіды такія неблагія. Я вось, дарэчы, добра ведаю Беласток, калі праязджаў на цягачы гэтым праз Беласток, то было вельмі прыемна пабачыць гэтыя касцёлы, чырвоны касцёл той самы, ці гэты Святого Роха. Ну, прыемна. Падаецца, што і астатнія гарады, якія таксама тут у гэтай гульні ёсць, і таксама адмаляваныя на 100%, каб задаволіць як найменей гэтых жыхароў гэтых гарадоў.
tu trochę ciszej, bo nam zjeżdżać. Trzymaj się prawej strony, a następnie Czekaj, zjedź w czekaj. prawo. Zjedź w prawo. Так, у нас другая гадзіна ночы, а гэта значыць, што зараз будзе ўставаць сонейка. Уже бачна, вон па люстэрках, што яно ўстае там недзе на ўсходзе. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Так. Эй, трошки. Бо зноўку упішемся чые-небудзь сраку. Skręć w prawo. А мяне не абыходзіць вашыя мандаты. Чаму? Таму што я Skręt w lewo. доўгі паровоз. Skręć w lewo. Кай, тут у нас заезд будзе, хіба што не благі такі. Так. Потроху. Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi. Куди ми приїхали? Де тут паркувати його? Добре, ми на місці. Так, калі што, я не раблю парковку зараз, бо ўсё прокачано. Вось, можливо, ви зауважили, що там уже 39 ўзровень, а таму гэта не цікава. Ну, дакладней бы казаць, што гэта ўсё ж такі не тое, каб не цікава, але твою мать, ну навошта тут толькі три заказы. Столькі заказаў было ў гэты Гельсінборг і толькі 3 адсюль. Ну што гэта такое? Ой, холера. Так, што мы можам тут зрабіць? Мы можам паехаць у Вентспілс. У Вентспілс, так? І, слухайце, ёсць ідэя. Каб заехаць па дарозе ў Вентспілс, бо гэта не хуткі заказ. Адзіны не хуткі заказ. І сюды, у Седерталье. Завітаць, праехаць там, што трэба, адкрыць гэты горад. І такім чынам мы зробім тое, што і планавалі. Застанецца толькі вось Упсала і Кальмар. Мне гэта ідэя падабаецца, я так і зраблю. Так. Дзе мы агулам? Божак, ну. Цемрава такое, што не бачна нічога. А, я не ў той бок паехаў, але ў іншы бок і немажліва было. Добра, прыйдзецца аб'ехаць вакол. Зноўку ж бачу, што нехта далучыўся, але ні прывітання, ні нічога не піша. Прывітанне табе, глядач. Напіши, калі тебе не цяжка. Цікава ж, як тебе хаця б зваць. Jedź prosto. Ты просто чалавеча. Я ў гэтым не сумнеюся, што ты чалавек, але ўсё роўна. Ну так, цікава ж. Толькі паўтаруся зноў, памятай, што за стрымінгу праз БС ёсць затрымка каля 20 секунд, там 20-25. Вось, Skręć w lewo. таму як ёсць, прабач, калі што. Калі не адразу табе адкажу. Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Добра. Так, хапаем. Вентспілс. Wybrano cel podróży. Добра, куды далей? Дзе ён? Злева недзе. Хутчэй бы ўжо сонца ўстала, бо надоело тут. Надакучыла ўжо ездзіць по гэтай цемрыве. Чакай.
drogę. Добре, приєдналися, поїхали. Тут треба акуратненько так викрутити. Skręć Так, w тут prawo. мы едем право. И уписались, добре. Груз у нас не тяжкий, хутенько доедем. 15 годин до это з уліком парому. Przygotuj się do skrętu w prawo. Так, по-перше, нам потрібно буде заїхати на палівну станцію, яка нам попадеться одразу ж на шляху. Так, заправиться. Тоненько устаем, худенько раниться придем. — 85, круиз-контроль, поехали потроху. Так, пока не забылся, треба ж отзначку поставить на городе, где мы будем проезжать. Вот тут вот. Кап Седерпелье. Так, а у нас тут нема ніяких месцаў. Угу, придется сюда. Скания. Jedź bezpiecznie. Скания. Это только лишь что можно выконать некое задание, каб атрымаць досягнение чарговое по скании. Типа там фанат скании, ценник, так оно называется. И так само есть на Volvo, то и самое Idź задание. prosto. Чекай, так. І все світлей. Все світлей. Нарешті буде бачно хоч навколо, а не тільки під носом, куди світло попадає. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be right. Can you see forever we will go? Треба ніяк так призвичається, бо Іван писав у чат, а я навіть не зауважив, що треба не тільки у гульню позирати, але трошечки у екран додатково, як знову не провафліть в цей момент. Бо чоловік написав, а я не зауважив, да він пішов собі. Звісно, неприємно. Ось воно там уже рыжее.
Рыжая. Рудея. Не, так неправильно. Прикольно, что на боку гэтага аўтобусу адлюстраванне ідзе Соніка, якое яшчэ тут не бачна. One step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning. I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know Jedź prosto. you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you. I'll go out of my own way. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons. Jedź prosto. Так, чекай, едь просто. Нам треба заправиться. I know my limits. You can break me down, but I'll stay till the finish. Ale tam Trasировка mieliśmy, promienią. nieważne, znajdę nową trasę. Пригожая картинка. Я чекаю, за хутка едем. Так. Спать мы тут не будем, тому... Только заправка. О, добре. Все, крочим далей. Так, яшчэ у нас 633 кіламетры ехаць, але нам трэба даехаць, калі не памыляюся, да парому. А у нас ужо палова стаміны знікла. Ну не палова. Чакай, колькі там, ну, на адсоткаў 40 уже прыйшло. Трэба зараз зірнуць на мапу, каб зразумець, ці трэба нам спяшацца, каб паспець на паром і выканаць заданне як мага хутчэй. Так, чэпінг, ну, хіба што так, але мажліва і не. Калі не памыляюся, ўсё складаецца добра. Ну, спяшацца не будзем ехаць проста сабе. Чакай, хлопча, я тут еду. Дзякуй вялікі, што прапусціў. То бок мы акурат да парому прыедзем, калі стаміна ўжо не будзе.
нам трэба будзе сапнуць трошкі, і там на пароме мы і сапнем. А ўжо з парому, калі я не памыляюся, там два шага толькі застанецца да кропкі мэты. Так, да мэты нашай, да горада, куды мы везем гэты груз. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Добрая песня. Не ведаю чаму, але Drum and Bass мне так падабаецца. Ёсць такія кампазітары, которые умеюць зацікавіць. Слухайте, ну погодзіцеся, ну трассіроўку зрабілі нармалёва так. І калі я не памыляюся, то яны гэта зрабілі без RTX. Малайцы. Распрацоўшчыкі гэтай гульні вялікія малайцы. Мне вельмі падабаюцца. Так. Мы з'ели додатковые 10%, и у нас проехали не так уже много. Так. Я так лічу, нам треба трохи поспішати. Бо відносно усього шляху, який нас чекає напереді, ми проїхали не так много, як стратили стаміни, тому трошки надавимо на подлогу. Ось так надавили. Зараз бы улетел у гэтую огорожу бетонную и все. Минус. Минус тягач.
Цікаво, за кілька годин ми доїдемо до такого городу, у який нам треба вивідати спочатку, а потім вже їхати до порту. Такою хуткістю гэта хіба што ў 1,5 рази хутчэй, ніж звычайна. Таму можліва, што гэта будзе не 4 гадзіны там ці 3, а 2-3. Так, за 2 гадзіны не, а вось за 3 так. Jedź prosto. Ага, дзякуй, што падказала. Я так трошки, ведаеце, ачкую, калі бачу белае аўто на дарозе. Бо чамусьці мне падаецца яна ментовскай. Такое выражение, быццам зараз даганю, а мне ў плечы мандат выпішуць на 3000 евро. Не хацелася. Так, ну колькі там яшчэ ехаць нам? О, недолго. Уже трошки засталося. Так, і мы амаль стаміліся, ну добра, што прыспяшаліся, потому што гэтага нам дакладна бракавала. Так, я спадзяюся, не мент. Калі не памыляюся, у Швецыі яны сраку маюць зялёную, а тут цалкам белая. А вось ён, гэтае мястэчка Седертелье. Хутенька будзе з'езд. Так, а у нас стаміны засталося так адсоткаў з 10, не больш. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo.
prosto. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Ну что ты там? Воу, я спужаўся. Мне падалося, што ён зараз мне ў барціну як уедзе. Przygotuj się do skrętu w prawo. Седертелія. Калі ён адзначаны я ўжо? Чаму я не магу сюды Przekraczamy паехаць? trasę. А чаму? Бо нельга сюды. Бо нельга. Добра, разворот. Зараз чакайце. Трэба на мапе ўбраць гэты поінт. Вось гэта. Ага. Вось так. О. Тут гэта робіцца па-іншаму, не так як на... Znaleziono sygnał GPS. System gotowy do pracy. І разворот. Разворот. А куди він mnie шле? W porządku. Znajdziemy inną trasę. Skręć w prawo. Там был... Не, там не было выезда. Там же был на разворот. Далеко недзе. Przygotuj się do skrętu Ну, w треба prawo. сюди. Ну, Skręć w prawo. а ведаеце, якая думка мяне зараз пасяціла? А хто калі не будзе зараз у гэтым вось горадзе, куды мы едзем, так, заказу у той горадзе мы яшчэ не былі. То в такім разе мы можам купіць гараж у тым горадзе, дзе мы не былі, тэлепартануцца туды, зрабіць усё, што нам трэба, і зрабіць новы заказ. Як вам думка? І такім чынам мы будзем адкрываць патроху мапу. І гэта будзе больш карысна, чым мы будзем вось так вот обак гэтых гарадоў праязджаць. Так, заязджаць туды наўмысна, каб адкрыць. Ну, такое, мне гэта не вельмі падабаецца. А вось так перамясціцца туды, адкрыць усё, што табе трэба, і ехаць куды ты захочаш, куды тебе заўгодна, за вялікімі грашыма ці ў новае мястэчка некае. Zjedź w prawo. Так, тут нам налево. Skręć w lewo. Ось мінус язды по светлому часу дабы. Гэта вялікая колькасць трафіку. Уначы, канешне, можаш спакойна выязджаць, нават не пазіраць ні ўправа, ні ўлева, просто круціць турно, Skręć w prawo. едь куды табе трэба. Так, упісаліся без праблемаў. Не пазяхай, яшчэ рана. Можаш патрымацца яшчэ трошкі, ну хаця 5 хвілін тут. Колькі яшчэ тут трэба до порту даехаць.
290 километров. Не позяхай, не засинай только. Чтобы не поскориться. Не згам. Так, коли не помиляюсь, тут у нас в этом городе. Так, вон уже кропка отзначена на мапе. Idź prosto. Тому все, мы поспели. Добре, что приспешалися трошки. Добре, что поспели отведать новый город. И сюда не спознились. Зараз сюда на пароме отпочнем. Уже довезем наш заказ, куда треба. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo, a następnie skręć w lewo. Давай, проезжай. Ось знову ж это NPC странные, они трошки, видаете, они такие пришибленные. И яны тебя голым не бачать и не пропускают, нават коли ты усім своим видом им даешь веду об тем, что ты сюда менавіта будешь ехать, а не дзе іншим шляхом. Чекай, а куды? Ага, сюда. Чекай. Так. Сюда. Это я так запизделся, я кажется. Так. Сюда круто вправо. Затим уліво. Йоп. Красоти, як пригоже. А? Ну пригоже ж. Это статок. Вода, море, все дела. Опачки. Мы на месте. И плывем у Вентспилс. Кажу Obliczenie пароход. nowej trasy. You like a На аккаунте 510 тысяч у нас. Добре. А это означает, что можно купить гаражик. Przygotuj się do Где skrętu w там prawo. наш склад? Де нам 200 ГТ. Тяжер треба. Skręć w Ось prawo. його ход. Добре. Koniec trasy. Мы на месте. Отбирайте, коли ласка. Скоро уже 40-го уровня досягнем. Добре. Так, где мы тут опанулись? Просто на увоходе покинул. Дивно. Ну, як собі хотите. Як собі ожидаете. Что мы робим? Мы зараз глянем на рынку працы. Ці ёсць тут заказы у городы, у яких я яшчэ не был. Так что не, Осло не. Фунда. Так, я был. А у меня Эстония цалком открытая. Мне засталося только 3 города у Литве. Вау. И 1 у Латвии. Так. Гельсинки открыты. Векше. О, есть открытый. Кальмар.
Кальмар, калі не памыляюся, гэта вот гэта мястэчка, ну. Так. Цікава. Слухайте, цікава, кальмар, гэта добра. Так, а што яшчэ ёсць? Вальміра, мажикяй. Мажикяй можна з'ездзіць. Слухайте, а што? Венспілс столькі замоваў у тыя гарады, дзе не быў. І Упсала ёсць. Кальмар і Упсала. Так, у мяне паўгадзіны. І гэта, канешне ж, хопіць на Упсало. Добра, але у Кальмар плоціць больш. Таму мы едзем у яго. Так, я не стомлены, таму адразу туды. Давай, давай, крути. Skręć w prawo. Колькі тут 53 километра ехать за грузом. Добра, поехали. Przygotuj się do Так, але skrętu каб w lewo. зэкономіць час, мы будем, конечно ж, ляцець. Я маю на увазе рэальны час. Skręć w lewo. Бо у мяне засталось яго не так много, не так шмат. І трэба ўсё ж таки гэта зрабіць. Заадно адкроем кальмар. Чаму не? Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Ну, давай, давай. Чырвоны мяняй на зелёны. Skręć w lewo. Не. Утрымалася трошки. Так, ляцім. Хутенька ляцім. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Отвес Републикас. Zjedź z ronda. В этом мост разводный, ці што? Na rondzie Того, што там zjedź шлагбаум pierwszym стоїть. zjazdem. Zjedź z ronda. П'ять, шей. Тож запутка летим. Przygotuj się do skrętu Зараз w lewo. у поворот не упишемся, и все. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Короче, крути. Так, шей трошки. А то пойдем зараз у лес дрова збирать. Przygotuj się do skrętu w lewo. Ай. W lewo. Добре. Поїхали далі. Przygotuj się do skrętu w lewo. Ось гэта жоўты выязджаў, ну. Skręć w lewo. Я не паглядзеў, колькі часу ў мяне ёсць. Можа зараз гэтага заказу ўжо і не будзе тут. Мы ляцім там. Ай-яй-яй-яй.
Магчыма, памылку я даў. Слухайце, ну хто-небудзь выключыце гэты дождж. Ён перашкаджае трошки. У мяне пільная праца тут. А я не могу ляцець. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Prawo. Sztywnadę troszkę. Jedź prosto. Skręć Боже, w lewo, ну что a тут можно następnie отбирать? Skręć w lewo. Какая-то электроподстанция, чи что это? Ну я Skręć w вон lewo. приехал. Jesteśmy давай, na miejscu, давай, ty. cali i zdrowi. Довго до вас ехать было, слухайте, довго. 5 хвилин реального часу. Это означает, что и отсюда Здорово. выезжать так само. 5 хвилин. Jedź bezpiecznie. Skręć w prawo. Право, и обратным шляхом зараз треба ехать. Ой, той самый порт. Трошки возьме часу. Jedź prosto. Ну ничего, главное доехать. Доехать, открыть гэтае местечко, де мы там будем ехать. Кальмар, якое называется. Будзе дзіўна, калі яны вядомыя тым, што вырошчваюць бульбу, а не кальмарам, якіх лавілі ў моры ўсё сваё жыццё. Так, не пікай мне тут. Я спяшаюся трошки. Зараз мы згрузом тут, і так будзе лёгка. Гэта пераязджаць па мокрай дарозе. Але што для беларуса цяжкасць? Да нічога, няма такого, чого беларус не зробіць. Правда? Skręć w prawo. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. у мяне складваецца ўражанне, што гледачы, якія за мной назіраюць зараз на стрыме, хтосьці з іх моя жонка. Робіць яна гэта толькі для таго, каб я ў гэтай гульні ніводнай бабы не падцапіў. То ж ведаеце, як яны адносяцца да дальнабойшчыкаў. Паехаў у рэйс, стопудова сабе там знойдзе каго-небудзь.
А тут вот сидите, она на стриме такая, позираю. Точить, кабы все было так, як обіцяв. Skręć w lewo. Як вам ідея? Трохи параноїдальна. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Так, акуратно. Іван пише 13 годин. Які 13 годин? Ти що? А, ну там вода буде. А після води там каля 6 застанеться, 5-6. Ні, гэта вже занадто, конечно, 5-6 не хочу. Треба каб про 4 було. Zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda. Не, все ж таки на геймпаді гуляць у гэтую гульню вельмі прыемна. Што не кажа. Але тое, як працуюць гэтыя стыкі, якімі ты кіруеш. Просто Na rondzie zjedź pierwszym несамавітае адчуванне. zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Так, не спешаемся, бо зараз уедем. Потом ремонт ему плати, страховку. Аліра його бере. Потім жонце все розповіді, каб яна тебе не забила. Nie. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Так. Polaris Lines. Амаль на месте. Амаль приехали до парому, добре, калі. Так, все гэта адняло 12 хвілін. Туда и обратно 12 хвілін. Много. А яшчэ ехаць по Швеции. Добре. 8,5 гадзін. Добра, так это означает, что мне застанецца там 4,5. І калі мы дадзім на 5, то гэта каля 3 гадзін будзе гульнявога часу ці 30 хвілін. Слухайте, ну ладно, 30 хвілін гульнявого реальнага часу хай будзе. Але мы адкрыем кальмар. Блядь, і тут дождж. Ну вот што ён. Ну гульня, ну я ж тут спяшаць, калі што пытаюсь, ну. Мне ж трэба паспрабаваць неяк усё ж таки упісацца ў свае адведзеныя брамкі, якія я тут Skręć w prawo. намагаюся. Ап! Мне б за максімальна 20 хвілін усё гэта выканаць. Рэальнага часу, зноў жа паўтараў. Было б неблаго. Не, конечно, калі гэта можліва за 12, то гэта будзе ідэальна. Ну, калі што і 20 хопіць. Ну, паспрабуем. Карацей кажучы, зараз будзем ляцець. Спадзяюся, што не ўпішусь куды-небудзь, але ж мокра. Будзе цяжка. Глядзіце, які дождж моцны. Але ж все равно трэба спрабаваць, правда? Jedź prosto. Калі не спрабуеш, то не спазнаеш. Добра.
Ціснем у падлогу. 4 гадзіны. 4 гульнявыя гадзіны. Гэта каля 40 хвілін. Рэальных. Паглядзім. 260 кіламетраў. Гэта, мажліва, 26 хвілінаў. Трэба паспрабаваць усё ж такі скараціць гэты час. Ух! Я уже думал, летить мне в лоб. Przygotuj się do Добре, що ён у поворот іди ў сраку. Мандаты ён выписывай мне. skręć w lewo. Так. Давай. Тисни. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Так. Ой, блядь. Люстру не было видать. А тут з'явився з лівого боку. Перепужав, паскуда. Добре, тиснем. Треба лететь. 247 кілометрів. Часу мало, але треба. Не бачу нічого у лівої люстри. Хто там є з лівого боку, чи ні? Ну, погляньте, ён був на іншій полосі, а все равно мандат виписав на 1700. Ну не паскуда, га? Хто придумав гэтых ментов в голову? Ну вот что яны. Я не серьезно, конечно, але все равно, ну. Могли б уже заставить успокоить. Калі яны знаходзяцца на іншым баку дарогі. Там дорога яшчэ была такая, ведаеце, мясцовая. На две полосы, вось гэта. Одна ў адным напрамку, а другая ў другім напрамку. Але ж не. Яны унь там былі. Курва. Каб вас чэрці дралі, буду панос парабаў. Добра, ляцім. 200 кіламетраў. Гэта 20 хвілін, так? Гэта будзе добра. Праз 20 хвілін гэта будзе мне добра яшчэ. Калі будзе гэта менш, яшчэ будзе лепш. Jedź prosto. Ой, калі хто можа, скрыжуйце пальцы. Нам трэба даляцець. Але слухайце, гэта я давязу толькі груз. А там яшчэ і да самого мястэчка, да гораду яшчэ трэба даехаць неяк. Ой, блядь, я дурень. Гэта ж 20 хвілін толькі да базы, да складу. Куды гэта 200 трэба, а там яшчэ па дарозе, можа яшчэ там якіх хвілін 10 прыйдзецца ляцець. Ну, забачым. Бачыце, убачым. Трошкі, ну. Але будзе 7 хвілін датуль, і адтуль яшчэ 10, то... Ой, божахна. 160 кілометраў уже добра. Засталося 160, хуткасць нармальная. Ляцім. Чую сваёй сракай, што ўсё складзецца.
выключай гэтыя выцірачкі. Навошта яны нам? Тоже ясно стало, сонейка выйшла. Вось добра, калі б яшчэ цягач мог ехаць 150. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Уявляеце сабе такое на дарозе? Едзеце вы Zjedź w так prawo. сям'ёй куды-небудзь. А, блядь! Przeliczam trasę. Obliczanie Сука. nowej trasy. Максим, кончай пиздеть. Гляди на дорогу. Аж ну похолодело под сракой. Добре, что один отсоток только пошкодження відбувся. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Zjedź z ronda. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, добре, йде. 118 км засталося, а пройшло 4 хвилини. 4 гэта означає, що можна уписатися як-небудь у 10 хвилин. Гэта вельми добре. Гэта дае нейкую надзею. Что тут у нас? Оп. Не чакаў, да? А я и так могу. Тут до холеры тут машин. Ризикую. Ризикую. Зараз 100 євро випишуть, тому що їду по сустречній полосі. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так. Хлопець некий такий дивний. 20 км на годину їхав по містечку, ну як так? Так, кальмар, туди, нам туди. 96 км за 108. Спешаемся. Мы не можем ехать так медленно. Нам треба хутко. Так. Сподіваюся, нікого не буде впереді. І добре. Слухайте, навіть штраф не отримали. І тое, що їхали по сустречній полосі. Вось гэтак правила цікавыя. Звычайна я атрымліваў гэта вельмі хутенька. Skręć w lewo. Цішэй, вось сюды. О, як мне падабаецца гэта сонца. Толькі паглядзіце на гэта. Przygotuj się do skrętu. А? Ну прыгажусь ж. Такая картинка. Skręć w prawo. Гульня зусім не патрабавальна, але ўжо намалявалі, так намалявалі. Моя павага. Выключ поворотник. Так. 68 км засталося. А пройшло яшчэ 5 хвилин. Так.
Ну, в 10 хвілін мы, конечно, не упісаліся. Но і за 20 так само не праехалі. Мы справіліся хутчэй. Справімся хутчэй. Вось так трэба казаць, бо яшчэ не справіліся. Яшчэ ў працэсе. Возера. Абы якое возера. Я таких сот не бачу. Не цікаво. Так, нешта тут звужаецца гэтая дарога. Небяспечна. 36 кілометраў засталося. Чекай. Што гэта было? Я ж туды не скіроўваў. Гэта геймпад глюкануў так ці што? І вось мы уже недалёка, 20 кілометраў засталося, на мапе ўжо відаць было гэтую кропку, куды нам патрэбна адвесці ўсё. Przygotuj się do skrętu w prawo. Так, калі не памыляюся, на кальмар будзе права. Мы зараз W prawo. управа ідзем. Добра. Давай хуценька. У нас яшчэ 10 хвілінаў засталося. $622 тысячи у нас на аккаунте. Ну, хіба што і заўтра мы пачнем з таго, што акурат іх і патрацім. Się do skrętu w prawo. Купім усё, што нам трэба, там на гараж, наймем кіроўцаў, цягачоў трошкі. Так. Тут управа будзе. Я ўжо казаў, што па грунтовых дарогах вельмі прыемна так катацца з гэтым геймпадам, бо ён трасецца. Dotarłeś na miejsce. Dobra, Do przyjechali. usłyszenia następnym razem. Аддаем. Так, паказаць. О, мы знайшлі нейкую шахту. Так. Тайцір 26-27. Только паглядзіце на гэта. Калі не памыляюся, лепей сюды заехаць. Тут огороджа. Тут не. Так, сюди. І налево. Ай, бось. Добре. Все, выехали. Открываем мапу и ставим наш кропку цікавостки у кальмар. Оу. Тут у нас все есть. Ось сюди. І праз гэтую вулицю. Чекай. Ось сюди, вот так. А? W drogę. Добре, полетели. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Полетели. Гэта у нас 97 километров.
А у нас засталося 5 хвилин, ну не ведаю, 90 км за 5 хвилин амаль неможливо. Нам прийдеться трошки затриматися більше. 20 хвилин на півгодини. Ну нічого, як-небудь. Skręć w prawo. Поехали. Педаль у подлогу. Давай, давай, давай. Тут, коли упишемся недзе, то уже не так страшно, уже без груза. Нам все равно за это не заплатят, что мы тут летаем. Это мы уже для себя робим. Jedź prosto. 79. До 20 километров на годину. Коли я не помиляюся, то маленька машина буде і так їхати з такою швидкістю. 120. Я незвичайно ніяк там 115-117 їздять по шаша. По шаши, то... Это что такое? Тихо, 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 тихо. Курва, менты. Слухайте, зловил машину. А думав, що вже все, упишуся. Ну навошта яны тут? Ну яны ж перешкаджаюць толькі. Ну вось глядзіце на это. Вось едуць уперадзе, а гэта азначае, што я нават не магу іх абагнаць. Бо штраф выпишуць і будуць ехаць за мною. Хутка ехаць, я буду хутка ехаць, і яны будуць хутка ехаць. Паскудства. Что ж вы меня так бесите? Я разумею, что я белорус. И это база, что меня менты бесят. Але ж ну как так робить? Нават у гульні. Паскуды. Нідзе нема ад вас хавацца. Паўсюдна знойдзеце і паскудства нейкае навядзеце. Вось быў у мяне спереду коуш. Я б так, слухайце, на хуткасці 120 бы дагнаў бы так. І ў сраку як даў бы. Што ты тармозіш, тормоз? Дзякуй Богу. Все, едем далей. 11 километров засталося до Кропак. Там фотозона нейка. Фотозона и відеоспот. Відеоспот и фотоспот. Угу. О, гляди, яшчэ один. А адкуль вас столькі? Вас у жыцці менш, чым у гэтай гульні. Не-не-не-не-не-не-не-не. Едем. Зараз сустрэнемся пасярэдзіне і будзе нечаканае шчасце. Skręć w lewo. О, там центр. Центр кальмара. Летим.
Trzymaj się prawej strony. Tak, tam Na кольцо. rondzie zjedź pierwszym zjazdem. На кольцо у нас направо, Zjedź z ronda. а тут знову налево. Skręć w lewo. Так, что... А, это салон Мерседес. Dobra, Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. тут налево, Skręć w lewo. а тут направо. Skręć w prawo. Так, ну зовсім трошки засталося слухати, ну... Ой, не ведаю відеосцену ці глядзець. Ну, будзе бачна, калі будзе прыгожа, то паглядзім. Калі гэта будзе якая-небудзь гаўніна, то не, просто скіпну і паставім адзнаку на гэтую кропку і ўсё на гэта. A następnie skręć Бо w калі prawo. не прыгожа будзе, то ніякага сэнсу ў гэтай кропцы няма. Skręć w Я разумею, конечно, что для тых, хто жыве ў кальмары, гэта будзе можліва агідна, абідна і сумна, але і што? Мне ўжо бегчы трэба. А я яшчэ не скончыў катацца. Давай, родненькая, давай. Трошки засталося. Jedź prosto, a następnie skręć w lewo. Lewo. Так, тут чыгунка якая. Skręć w lewo. Що за чавунка? Ну, круті. Чому не крутиш? Ось. Інша справа. Порт. Только не кажется, что тут порт, где в видеокропках это порт. Ну такой себе, ведаете? Так. Где оно? Ага, ось бачу. Jesteś u celu. Туди. Ой, щось незвичайне тут слухайте. Так, что это у нас тут? Кальмар? Это просто город нам покажуть. Типу, ён такий середньовічний, де халяра, який він середньовічний, звичайний город скандинавський. Ось гэта ось пригоже. Что тут у нас? Яхта стоїть? Я собі хочу яхту. О, який пригожий замок. Слухайте. Але не такий пригожий, як у городі, ну, але вже все ж таки. Ну і, конечно, тут мультяж стоїть. Вельми пригоже. Добре, дякую. Не тое, на што я спадзяваўся, але ж усё ж таки лепш, чым нічога. Там яшчэ трэба было зрабіць фотку. Так, фотку, замок. Так, ладно. Ось самый верх. Тягник. Не тягник, тягач. Пойдзе, нехай будзе. Так, зараз нам трэба знайсці месца пад спаннё. Чтобы просто вернуться назад. І вось тут ёсць і майстэрня. Вось, і на гэтай майстэрні мы зупынімся. І так казаць. Не застанемся, зупынімся. А уже завтра, калі мы зноўку запусцім стрым, мы купім гаражы. Маю один дакладна. Не ведаю, на 2 не хопіць нам. А вось на 1 так дакладна хопіць. Вось. І будзем далей глядзець, што можна будзе выканаць. Так, сайт-сір. Сайт-сір я не атрымаў, я не заўважыў. Я кальмар адкрыў. Але гэта не, гэта я калі давёз заказ, ён адкрыўся ў мяне. Але само дасягненне яшчэ было недаступнае. Таму трэба будзе яшчэ адведаць адзін горад. Так?
Зараз даедзем, караце кажучы, захаваем гульню, паспім, захаваем гульню і паглядзім у дасягненню з тым, што ў нас засталося там па Скандынавіі, будзе бачна. А нам налево. Як добрым мужчынам, заўсёды налево. Жартую, конечно. Не здраджвайце сваім жонкам, будьце добрымі хлопцамі. А то, калі што, моя жонка глядзіць за стрымом. Чуй дупай, што гэта яна. Нічога не піша ў чат. Азірай только. Глядзіць там сабе. І кажа, я табе курва дам. Толькі зірны ў бок. А вось і я. Так. Рамонт. Рамонт ёсць. Парковка. Давай. Volvo и Mercedes, добро. Я тут на своем Мерсе постою, заглушил. Так, поспали. Сломали вечер и заховали гульню. Чекай, не тое. Так, спробуем. Добро, заховались. Так. А теперь переходим у стым. Что у нас у стыме есть? Так, у нас 22 до сюль. Что это такое? Так, My Precious есть. Ага. Это все мы виконали. Виконали. Добре. У нас на носу яшчэ вось гэтае дасягненне 450 тысяч за один дзень. Добре. Вось гэта я у душы не ебу я гэта выконваць яшчэ, ну, калі-небудзь даебу. Every City слишком доўга і не зараз. Оптимайзер не надо, гэта не трэба, Італія таксама не трэба. Sightseer. Вот сюда переключаемся. Sightseer гэта 26-27. На наступным стрыме мы яго атрымаем гэта дакладна. Гэта як у воду глядзець. Вось бачу, што заўтра. Калі што я адменю стрым па танках, але гэтае дасягненне мы дакладна выканаем. І што ў нас далей? Трэба неяк, слухайце, выканаць дасягненне, якое тычыцца Volvo і Scania. Калі будзе дазваляць час, то Sightseer мы зробім, а потом можна выканаць заданне, якое дазволіць нам атрымаць на Volvo і на Scania. Давайте знойдзем, дзе яно. Scania Tracklaver і, соответственно, Volvo Tracklaver. Повинно быть check and like exclave. На жаль, тут не по алфавіце. Ну добра, вось ёсць Scania Tracklaver, адпаведна ёсць і Volvo Tracklaver. Можливо, іх мы і выканаем. Хто ведае? Вось, тут мы маем яшчэ Pathfinder. Гэта вельмі цікава, як яго выканаць. То трэба, каб было выведана 100% дарог. Ці базы трэба, ці не, калі ведаеце, калі ласачка. Ужо стаміўся пытацца ўсіх. Калі ласка, калі вы ведаеце, што Pathfinder патрабуе выведкі ўсіх дарог, нават на развязках усіх гэтых скрыжаванняў і дробненькіх такіх закуточкаў, а таксама і базы,
то напішыце, калі не, таксама напішыце, што не трэба, і я супакоюся, і гэта будзе трошкі лягчэй выканаць у будучыні. Таму што гэтыя дасягненні мы будзем выконваць перад тым, як набываць, напрыклад, Black Sea, DLC, ну і гэтак далей, бо ведаеце, гэта будзе цяжка. Трэба будзе майнер неяк вывучыць, ну это пазней трошкі пазней. Так, а яшчэ тут ёсць нейкі achievement датычны вось Successfully Docked, то бишь па ўсіх портах праехацца. Ну, слухайце, няблага. Але дакладна, на наступным стрыме мы зробім сайт-сір і атрымаем гэты achievement, які зрабілі колькі гульцоў у гэтай гульні. Ну-ка, толькі 5%. Слухайце, я буду адзін з 20. Адзін з 20, хто агулам набыў гэтую гульню, я выканую гэта заданне. Ну і, канешне ж, хочацца вось быць тут. Going camping, Grand Adventure і гэтак далей. Каб адкрыў гульню і сказаў, гэта я зрабіў. Бачыш, якія моцныя. Добра. Вялікі вам дзякі за ўвагу. Калі Іван загляне яшчэ раз на стрым, прабач, я не заўважыў, што ты пісаў чат, я б абавязкова табе адказаў, але памятай, што затрымка ёсць на стрымы, яна дэфолтная, яе ніяк не змяніць, яна складае 20 секунд, таму што трэба мець, ну, з-за гэтага трэба мець трошкі, ведаеш ты, гэтай цярплівасці, каб дачакацца адказу майго. А вось, прабач, калі пакрыўдзіў, не хацеў гэтага. Вось, дзякую вялікі за ўвагу ўсім, хто паглядзеў гэта ў запісы. Калі ласка, падабайце, напішыце каментар, што спадабалася, калі не спадабалася, канешне, напішыце, што не спадабалася. Мне гэта будзе вельмі цікава. Вось, і на гэта мы скончваем. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну і жадаю вам усім добрага настрою і добрага дня. Пуль.